Аркуш паперы са словамі «Беларусь, Европу, Лукашенко ў жопу» няхай на матчанай мове і павінна быць срака, а не жопа, абавязкова стане часткай калекцыі музея беларускага плаката. Але ёсць важная заўвага. Аўтар мае рацыю толькі напалову. Наконт накірунку руху чалавека, які лічыць сябе прэзідэнта Беларусі, тут 0 пытанняў. Але наконт Беларусь у Европу, дык навошта? Беларусь і ёсць Европа. І не толькі геаграфічна, бо ёсць даследаванне, што цэнтр кантынента знаходзіцца менавіта на нашай тэрыторыі. Вось спасылка на наш першы выпуск, дзе ёсць матэматычнае параўнанне нашай датычнасці да захаду ВХЛ і Рэч Паспалітая і да ўсходу Расійская імперія і СССР. У ім я задаюся пытаннем, чаму мы не рускія? Але ёсць новае пытанне, чаму Беларусь гэта Европа. Разумею, што маіх адчуванняў недастаткова, таму я звярнуўся да больш дасведчаных людзей за фактурай і паспрабаваў разабрацца ў гэтым пытанні. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Мы пра надзею, свет і цяжкую працу, якая вядзе да іх. Давайте загибаць пальцы. Саша Філіпенка падарыў мне вобраз поўнага жарсці пацалунка першага партызана і першай партызанкі, з якіх і распачалася Беларусь. Вобраз горача любімы беларускім рэжымам. І няхай паняцце нацыянальных дзяржаў адносна новае, тэрыторыю Беларусі ведалі ажно антычныя географы. Праз нас ішло адно з адгалінаванняў бурштынавага шляху, які злучаў Балтыку і Чорнае мора. Таму ў Беларусі знаходзяць антычныя ды рымскія манеты і да нашай эры, і першых стагоддзяў нашай эры. Скарбы рымскіх манет, зброя, кавалерыйскія шпоры – гэта ўжо ад готаў, якія з Готланда ішлі на поўдзень у 2-4 стагоддзі нашай эры. Што важна, не проста ішлі міма, але і жылі тут у нас. Літоўцы, між іншым, дагэтуль называюць беларусаў гудамі, чытай готамі. То бок яшчэ ў часы антычнасці рымскай імперыі мы былі часткай тагачаснага глобальнага свету. Далей, пасля антычнасці, наступаюць часы Русі. Полацак, Тураў, старадаўні Менск – мы частка цывілізацыі, заснаванай вікінгамі у супрацы з балтамі і славянамі. Мы зноўку ў глобальным свеце праз экспарт, імпарт і паходы. З тых часоў да нас дашлі арабскія і еўрапейскія срэбраныя манеты, шкло і амфары ад віна з Візантыі, прадметы раскошы. Тыя ж шахматы, гэта вельмі важна. Яшчэ ані Берліна, ані Варшавы не было, а ў нас на Менцы ці ў горадні на Замкавай гары чувакі гулялі ў шахматы. То бок мы ані разу не глухі кут са старадаўніх часоў, таму што эканоміка – рухавік прагрэсу. Нашы продкі адчулі гэта на сабе. Ёсць просьба. У нас на канале ляжыць выпуск пра Льва Сапегу. Паглядзіце, калі ласка, калі яшчэ не глядзелі. Адзін з тэйкаў, які мы вельмі хацелі прасунуць, гэта тое, што інтэлект, прафесіяналізм, адданасць сваёй справе маюць агромістую карысць для якой-кольвек краіны, а фізічная моц вырашае далёка не ўсё. Беларусь мае права ганарыцца сваімі інтэлектуаламі. Францішак Скарына, Мікола Гусоўскі, Васіль Цяпінскі, Сымон Будны. Так, замуленыя імёны са школьных падручнікаў, але гэта акурат інтэлектуальны капітал нашай краіны. Нашае 16 стагоддзе – залаты век. У нас нават манеты тады былі адны з найпрыгажэйшых у Европе. А што такое манета? Гэта мастацтва рэзчыка плюс тэхналогія плюс эканоміка дзяржавы. Лепшае сведчанне, што мы на пад'ёме і ў еўрапейскіх трендах. У нас быў свой рэнесанс, няхай і пазней, чым у Італіі ці Германіі. У некаторых суседзяў, Расіі, напрыклад, яго не было ў прынцыпе як такога. Ён быў немагчымы, бо рэнесанс – гэта пра свабоду, пра тэхніку, культурны і інтэлектуальны абмен. І тут трэба адзначыць, што наш адрыў ад Еўропы глобальны. Распачаўся з падзелаў Рэчы Паспалітай. Гэта канец 18 стагоддзя. Зараз патлумачу, як мне патлумачылі. Ёсць такая тэма. Заходняя цывілізацыя – гэта антычны свет плюс хрысціянская культура. Тут пра хрысціянства як пра культуру і ідэалогію, а не пра веру, бо рэлігійныя пытанні троху не нашая тэма. Вельмі чакаем вяртання на YouTube Ксенца Барка і раім паглядзець канал святара Александра Кухты. То бок, еўрапеец можа быць атэістам, марксістам ці кім яшчэ заўгодна, але хрысціянскія наратывы недзе ды праб'юцца. Кажуць, Маркс і Энгельс тупа скапіпасцілі сваё вучэнне з хрысціянства, асюль і так званы камуністычны рай, якога так і не здарылася. Заходнюю Беларусь дахрысціў каталіцтва ягайла на мяжы 14 і 15 стагоддзяў. Такім чынам мы развіваліся ў тых самых наратывах, што і рэшта сярэднявечнай Европы. Зараз будзе рубрика, вельмі цяжкая для мяне слова, рубрика паўлегендарная смешная гісторыя. Паход на горадню ці гародню. Напішыце, ласка, у каментарах, як вам больш падабаецца. Сабралася, значыцца, інтэрнацыянальная кампанія
кампанія. Немцы, французы, датчане. Ну, наваляць і ахрысціць нас хацелі. А ў горадні быў князь Патрык. Ён пасядзеў, падумаў і прыдумаў сапраўды выкшталцонае выйсце з сітуацыі. Нечакана з горада паказаўся хросны ход, натуральна з крыжамі, насустрач крыжаносцам. Тыя прыфігелі, асабліва замежныя ветэраны крыжовых паходаў. Кажуць, ну, дык пацаны, норм, няма тут каго хрысціць, развярнуліся і паехалі назад. Ніхто ў выніку не пацярпел. Я не ведаю, наколькі у нас веруючая публіка, можете, дарэчы, напісаць пра гэта ў каментарах, але мне вельмі падабалася талерантнасць нашых продкаў у гэтым дачыненні. Той же Сапега двойчы мяняў канфесію, і гэта для нашых тэрыторыяў было цалкам ок. Мы сапраўды прымалі ўсіх, мы апярэдзілі час. Цяпер гэта амаль што норма, а нашы рабілі так даўным-даўно. Калі ў Еўропе былі ганенні на яўрэяў, Вітаўт прыняў іх у ВКЛ, бо разумеў, што такое суседства як мінімум выгаднае. Тое самае з мусульманамі-татарамі, дзякуй Вітаўту. Пакуль у Францыі адбывалася Варфаламеевская ноч і ніхто не ведаў тэрміну рэлігіёзная талерантнасць, у нас яна ўжо практыкавалася. Год таму я быў у Амерыцы, вучыўся на агента. Гэта не для понту, гэта для сувязі кавалкаў тэкста. У Вашынгтоне прадстаўнікі амерыканскай адміністрацыі палічылі неабходным падараваць нам сваю канстытуцыю. Наколькі я зразумеў, гэта нешта сакральнае для іх. Проста такая кніжачка бардовага колеру, падобная на пашпарт. Трэба значыць, што у нас такая штуковіна з'явілася значна раней. Нашыя продкі неяк дамовіліся паміж сабой, што дзяржава гэта гарант бяспекі, гарант таго, што ў цябе не забяруць усё дасягнутае легальным шляхам. А рэгулявалі гэта ўсе статуты ВКЛ 1529, 1566 і 1588 гадоў. І рэгулявалі ўсё, ад збору мёду ў лесе да пакаранняў за падробку манеты. А метрыкі ВКЛ, такія агромістыя таміны юрыдычнай перапіскі, сведчанні, што людзі пісалі скаргі, апеляцыі, заявы, то бок напрацоўвалі юрыдычную культуру. Мы былі як ЗША цяпер, краіны, дзе ўсе з усімі судзяцца, і гэта цалкам норм, бо сведчыць, што тут акурат да законаў можна пайсці ў адпаведную установу ці інстанцыю і цывілізавана вырашыць усе свае пытанні. Памятаеце 2020, няхай баліць. Беларусы станавіліся на лавачку, здымаючы абутак, і скаргі пісалі ментам на ментоў. Напэўна, таму што людзі хочуць верыць у закон, у суды, у паліцыю, у інстытуцыю. То бок менталітэт у народа акурат еўрапейскі, а менталітэт чыноўнікаў і дзяржавы азіацкі, у горшым сэнсе гэтага слова. Таксама базавая еўрапейская каштоўнасць, якая выцякае з прававой культуры. Успомнім Купала. Чаго хочаш? Хлеба, солі, чаго болей? Зямлі, волі. Гэта беларускі палітычны маніфест 100гадовай даўніны. Актуальны ён і сёння. Зямля людзям была патрэбная. Гэта моцны фундамент, каб адчуваць сябе чалавекам, развівацца і працаваць на ёй. Гэта такі еўрапейскі алгарытм. Калі ты робіш, у цябе гэта ніхто не забірае, ты гэта перадаеш у спадчыну, і твае дзеці паляпшаюць і ўзбагачаюць і пашыраюць. Уся гэтая штука была ў нас. Камяніцы ў гарадах ці сядзібы перадаваліся з рук у рукі ў рамках сем'яў, і ніхто гэта не мог самавольна забраць. А калі канфлікт, ідуць у суд, пішуць ваяводзе, каралю, прававая культура. Канфісковаць маёнткі нелаяльнай шляхты, ну гэта вар'яцтва. Аціскаць бізнесы таксама. Давайте як прыклад разгледзім радзівілаў. У 16 стагоддзі пачаўся іх лавінападобны рост. Землі, замкі, гарады. Слуцак ці Нясвіж – гэта прыватныя гарады. Нясвіж, натуральна, сталіца радзівілаў, пярліна проста. Зямля з людзьмі і вёскамі на Валыні, у Беларусі, на Падляшшы, на Віленшчыне. Радзівілы спакойна вялі сваю палітыку. І калі кароль не падабаўся, выступалі супраць гэтага самага караля. Кароль супраць шведаў, радзівілы за шведаў. Адным словам, алігархі. Але ж гэта і пра развіццё. Кнігадрукаванне, архітэктура, тэатр, музыка, бібліятэкі. Грошаў хапала на ўсё, уключна з дабрачыннасцю. Магдалена Радзівіл, ужо бліжэй да нашага часу, на пачатку 20-го стагоддзя, спонсар маладога беларускага нацыянальнага руху часоў той першай нашай нівы. А які вынік? Мне распавялі гісторыю, што канец гэтай справы настаў у 1939 годзе, калі бальшавікі прыйшлі і зрабілі ў Нясвіжы та-да-да-дан санаторый для партыйнай эліты, дзе калгаснікі гулялі за більярдным столам Радзівілам, а калі шар заставаў у лузе, то натуральна стучалі сапагом па гэтым стале. І гэта не метафора. Стол пасля у 2000-х гадах рэстаўравалі па крупіцах. І зноў базавая еўрапейская каштоўнасць, якая выцякае з прававой культуры. Калі ўлада са свайго боку неаднаразова парушыла ўсе магчымыя правілы гульні, такую-сякую грамадзянскую дамову, якая худа-бедна, але была, народ бунтуе. На гэтым стаяць усе еўрапейскія рэвалюцыі. Адзінае, што іх паспяховасць у розных краінах была рознай. На жаль,
Нам пашчасціла менш, чым тым жа французам. Беларусы не раз бунтавалі: 1794 год, 1830-31, 1863 год, слуцкі збройны чын 1920, антысавецкая партызанка і так далей да 2020 году. Гэта пра еўрапейскія каштоўнасці. Можна азначыць, што ўсё супраць расійскіх акупантаў. І адзін раз супраць лукашыцкіх, але гэта недзе побач. Самае прыкольнае, што бунты былі і ў часы Рэчы Паспалітай, называліся канфедэрацыі. Найвядомейшыя гэта барская, слуцкая, таргавіцкая канфедэрацыі. Што гэта такое? Гэта калі шляхта, тагачасная палітычная нацыя, падымае мяцеж супраць караля, аб'ядноўваецца і качае свае правы. Мы нязгодныя. І гэта не пра тое, што ўсе павінны ўсіх забіць. Або мы, або вы. Гэта пра тое, што кароль заўжды ведаў, ёсць такая опцыя. І прымаючы кожнае рашэнне, узважваў, ці варта злаваць людзей. Яно было нават замацавана ў праве, права на рокаш, то бок права на паўстанне супраць караля. Безумоўна, былі прыватна уласніцкія гарады. Раней узгаданы Нясвіж, напрыклад, і Слуцак. Але большасць мелі бургамістраў, ратушы, дзе і вырашаліся ўсе урбаністычныя пытанні. Гэта дэмакратыя і свабода. Ёсць гістарычна замацаваная лічба пра 60 гарадоў і мястэчак Беларусі, якія мелі магдыбургскае права. Найстарэйшыя ў нас гэта Вільня 1387 год, Берасці 1390, Гародня 1391. Галоўны орган улады ў горадзе магістрат. Ён размяшчаўся ў ратушы. Давайте парадчы і паразмаўляем. Ратушы ў Беларусі самі па сабе творы мастацтва. Дзесьці яны, канечне, зберагліся, у Віцебску, напрыклад, але неяк так дзіўна атрымліваецца, што большасць гарадоў засталіся без іх. А як так? Вельмі проста. Бо адмяняць магдыбургскае права, то бок гарадскую дэмакратію, пачалі яшчэ пры Екацерыне II, і ў будынках ратушаў проста таргавалі. А пры бальшавіках ратушы тупа разбіралі на цэглу ці зносілі. Ратуша ў Менску, напрыклад, адноўленая ўжо пры нашым пакаленні. А куды дзелася тая старая? Высветлілася, што яшчэ ў 1857 годзе яе знеслі царскія улады, бо оно сваім существаваннем напамінала жителям об обычаях минувшего времени и о магдебургском праве. Авантурызм – частка еўрапейскай традыцыі. Мы далёка не народ дамасед. Вось падарожнікі і адкрывальнікі. Першы, самы вядомы, Ігнат Дамейка, нацыянальны герой Чылі, адзін з першых даследчыкаў Атакамы, самай сухой пустыні ў свеце. Андаў – чалавек, які жыў сярод індейцаў і шмат пісаў пра іх. Саламея Русецкая – лекарка, якая рабіла сабе кар'еру і была топавым медыкам у Османскай імперіі, Азіі, а пазней і ў Пецярбургу. Кажуць, мяняла мужоў як хацела, а аднаго з іх, здаецца, у Турцыі нават выкупіла з рабства. Вельмі добрая жанчына. Трэба зазначыць і з каральнікаў Сібіры. Напрыклад, Даніла Аршынскі ваяваў з кітайцамі ў Прыамур'і яшчэ ў 17 стагоддзі. Ян Чэрскі адкрываў горныя храбты на ўскрайку паўночна-ўсходняй Расіі. Восіп Кавалевскі з Партбераставіцы стаў адным з піянераў манголазнаўства. Браты Кукілі першымі дабраліся да вусця Амура. І так далей, і так далей. Францішак Скарына нібыта таксама не хобіт. Тадэвыш Касцюшка проста трансатлантычны супергерой. Дзе быў, там і ваяваў за свабоду. Таму нацыянальны герой і ў нас, плюс палякаў ды літоўцаў, і ў амерыканцаў, бо ваяваў за незалежнасць ЗША. А вось Наполеон яму не спадабаўся. Таму Касцюшка сказаў: чалавеча, не хачу. Мог адмовіць, калі яму нешта не падабалася. Бо Наполеон Бонапарт сапраўды вельмі хацеў Касцюшку ў сваю тусоўку. Але тадзік наш, відаць, меў чуйку, і яна вельмі добра спрацавала. Так, у нас няма мора і гор. Так, нас лічаць хобітам, якія не вандруюць. Часткова, магчыма, і слушна, але гэта не датычна ўсёй нацыі і не мае ніякай гістарычнай традыцыі. На свабодзе завязана ў прынцыпе ўсё пералічанае раней. Свабода – самая еўрапейская каштоўнасць. Шляхецкая дэмакратыя, якая часам сыходзіла ў анархію, гэта таксама пра свабоду. Калі па праву дробны шляхціш быў роўны Радзівілу, і яны адзін да аднаго звярталіся пані брат. Шляхту нашу акурат і называлі каўчэг свабоды. Чаму, уласна, шляхта пасля найбольш і рубілася з расійскай імперіі? У нас хадзіла такая прымаўка: шляхціш на загродзе роўны ваяводзе. На загродзе гэта раўно на сваім маёнтку, на сваёй зямлі. І гэта ўсё знітавана з тэмай прыватнай уласнасці таксама. Базавая такая вось амерыканская штука. Свабодны, узброены чалавек на сваёй зямлі. Гэта аснова аснову. І вось, каб у нас фарміравалася такая культура і ў той ці іншай форме дажыла да нашых часоў хаця б на 10-ую частку, ні пра якіх губазікаў ніколі не было бы нават і думкі, бо натуральна баяліся б да народа дадому хадзіць. Чаму, уласна, нічога падобнага і немагчыма ў заходнім свеце, тым больш
у ЗША. Ну, нібыта ўсё. Калі вам ёсць што дадаць, калі ласка, напішыце ў каментарах. Калі вам не спадабалася нешта, ці агулам усё агучанае, таксама гоў у каментары. Усё ж такі пачуць чалавека з іншым меркаваннем таксама па-еўрапейску. Мы канал «Загляне сонца», а вы малацы, што даглядзелі. Дзякуй вялікі, давайце беларусець разам. Пакуль.